Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрий вечір. Добрый вечер, З Іван. повертанням тебе. Ну, ось приємно бачити тебе як уживу, ось так, Да, живым. у реальному світі. Ти ведаєш, ми часто ось тут у нашій телекавярні запрошуємо, ось зараз, ну, хтось яще знаходиться на самоізоляції, хтось шукає місце, де можна погуляти в обід час, де нікого нема. Угу. І ми часто ось куди-небудь запрошуємо. Парки, узбярэжжы. Так. І ось я не ведаю, ці правильно ми зробимо сьогодні, коли місце, де ніколи нема, зараз будемо рекламувати для усіх. Будем. Каб туди А приїжджають. там нікого нема. Ну, і ось я не буду, всі приїдуть. Ні, а може ёсць, ми зараз даведаемся. Ну так. Сябры, сёння добрая нагода сустрэцца з прадстаўнікамі сядзібы Ільі Яфімовича Рэпіна з Драўнёва, бо 20 год якраз мінула з моманту яе рэканструкцыі, аднаўлення. Ну, ви вже навіть здогадалися, хто буде у нас сьогодні у гостях, тому, ну, хтось може познайомитися, звісно, у перший раз, но, звісно, будемо зараз представляти наших гостей. Яшчэ раз добрый вечар, шановныя тэлегледачы, і мы прадстаўляем нашых гасцей зноў у нашай студыі. Не пабаюся сказаць, гэта легендарны загадчык музея сядзібы Ілі Яфімовича Рэпіна з Драўнёва, філіяла Віцебскага абласнога краязнаўчага музея Алексей Васильевич Сухарукаў. І вось турысты ведаюць і Алексея Васильевича, зразумела, і абавязкова яшчэ і Вольгу Французова, навуковага супрацоўніка музея сядзібы. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну, мы уже сказали про 20-годзе, что 20 год, як адноўленая сядзіба пачала працаваць. Ну, і каму, як не вам, Алексей Васильевич, распавесці ўсё ж такі, з чаго ўсё пачыналася. Можа, мы про гэта ўжо і казалі, ўжо шмат у нас сустрэч было. Думаю, што так, відаць. Але трэба нагадаць, 20 год прайшло. 20 год юбілейны, мы ўсё такую справаздачу цікавую ўсё ж такі зробім. Ну, сапраўды, апошнія гады багата на юбілеі. Ось у мінулым годзе мы адзначылі 175-годдзе дня нараджэння Рэпіна. Здаецца, не так даўно яшчэ мы адзначалі 30-годдзе стварэння музея. Это 988 год, ну і адпаведна, ось 30 год пасля. Ну, а ў гэтым годзе 20-годдзе пасля аднаўлення з падзей пажара 95-го года, вельмі сумных падзей для нашага музея, калі мы, ну, сапраўды, можна сказаць, што віселі вось так пад вялікім пытаннем. Ці будзе ўвогуле? Да, ці будзе ўвогуле музей, ці захаваецца калектыў. І сапраўды я тут павінен сказаць шчырыя словы падзякі кіраўніцтву вобласці, музея краязнаўчага, аб тым, што калектыў захавалі і ўсё ж такі намер аднавіць музей ён быў. Ну і вось тут, калі дазволіце, я так успомню нейкія знакавыя падзеі і фігуры, якія задзейнічаны былі ў аднаўленні музея. Ну, відаць, пачну з таго, што у 95-м годзе, адразу пасля пажару, былі зроблены работы па кансервацыі рэшткаў будынка. І потым вельмі сціплыя былі спробы пачатку ужо будаўнічых работ. Відаць, з такім штуршком моцным для ось такіх ужо сапраўды аднаўленчых работ быў 98-й год, калі выездная рэдакцыя газета «Культура», наша рэспубліканская, галоўны рэдактар Людмила Крушынская сабрала ўсіх журналістаў, акрэдытаваных на славянскім кірмашы, звярнуліся са зваротам да прэзідэнтаў 3 краін, Украіны, Расіі, Беларусі, з просьбай ўсё ж такі пачаць аднаўленне музея сядзібы Рэпіна, бо вядома, што Рэпін аднолькава дарагі для Украіны радзімы, для Беларусі, дзе ён жыў у нас тут пад Віцебску, ну і, канешне ж, для Расіі. Трэба было яшчэ і фінаў падключыць. Можна было, вы ведаеце, але фіны падключыліся так крыху пазней. Вось добры, Сяржук, што вы аб гэтым успомнілі. Так вось, пачаліся работы, ну, нагадаю, што пачатак работ это РСУ-3, Віцебска, Яхненко Валерій Акраманович, якому
мы вельмі удзячны за пачатак работ. Ну а потым уже справу падхапіла Віцебск энергабуд, энергастрой, Прокоф'ев Вячеслав Александрович, які з камандай вельмі моцнай дружнай камандай вялі будаўнічыя работы вось да лета 2000 года. Успамінаюцца імёны і Завгародняга Александра Дмитриевича, і Зімніцкага Анатолія Степановича, прораба. Ну і, канешне, з асобай падзякай мы заўсёды ўспамінаем імя Петра Вікторовича Дроздова, які, можна сказаць, што стаў прорабам на будоўлі. Вось тады. Ну і лета 2000 года, 5 ліпеня, усё ж такі будзем дакладны, што 5 ліпеня з удзелам прэзідэнта рэспублікі адбылося адкрыццё музея сядзібы Рэпіна. Так што вось мінула 20 год, ёсць, канешне, аб чым пагаварыць, ёсць магчымасць падвесці вынікі працы, а зроблена немало, канешне. Так што, ну, я не ведаю нават аб чым Саржук расказваць па парадку тут, так што сапраўды падзей вельмі много. Вы ведаеце, ўсё ж таки хацелася пачаць з таго, што галоўным здабыткам наогул гэтага 20годдзя стала тое, што музей набыў шмат сяброў. Это самае галоўнае, на якіх мы абапіраемся, з якімі мы праводзім все нашы мерапрыемствы. Это і домы рамёстваў в области, асабліва хацелася падкрэсліць Полацкі, Гарадоцкі дом так рамёстваў. Это цэнтры творчасці дзяцей і моладзі, асабліва вось абласны наш. Гэта і школы, мастацкія школы, асабліва наша мастацкая школа Віцебска, таксама пленэры, таксама выставы. Гэта і мастакі, якія сябравалі з нашым музеем, успамінаюцца імя Петра Максавіча Явіча, ўжо, на жаль, сышоўшага з жыцця, які некалі сказаў сапраўды вельмі такія трапныя словы аб тым, што музей сядзіба Рэпіна павінен стаць мекай для мастакоў. І сапраўды гэта так і стала. Вось гэтую ідэю, можна сказаць, што працягнуў, і дзякуе яму вялікі, Фелікс Фёдорович Гумін, які таксама нястомна працягвае гэтую ідэю неяк так у жыццё ўжо праводзіць. Успамінаюцца імя, фамілія, прозвішча Кавальчукоў, сям'і Кавальчукоў, Алеры і Людмілы. Так што з падзякай да іх таксама так заўсёды. Ну і, канешне, сябры нашы з Санкт-Петербурга, вядомы, мы ўжо, відаць, аб іх гаварылі не раз. А мы яшчэ пра іх пагаворым, у нас і фотаздымкі ўжо нам Вольга таксама прынесла. Мы іх пакажам яшчэ. Добра. Так што вельмі много падзей. Ну, ўсё ж такі заўсёды падкрэсліваем гэта на экскурсіях, што адной з самых, відаць, галоўных падзей этого 20годдзя быў прыезд нашчадкаў Рэпіных з Францыі. 2011 год. Вось давайте адразу мы тады, калі ўжо ўзгадалі прыезд нашчадкаў, папросім нашага рэжысёра, каб паказаў некалькі фотаздымачкаў, якія... Гэта была іх ініцыятыва? Вось, глядзіце, вось у нас фотаздымкі. Як так адбылося, што яны прыехалі? Так. Ну, наогул, ідэя ўзнікла у калектыве супрацоўнікаў музея сядзібы і наладзілі сувязь з нашчадкамі Рэпіна. Ну, скажем так, я хацеў бы вось крыху аб іншым, што літаральна на 2 дні назад была пахавана Евгеніем Аркаўна Кічына. Наш мастацтвазнаўца, чалавек, які вельмі шмат зрабіў для культуры Віцебска наогул і для музея сядзібы асабліва. Так вось, некалі яшчэ яе з стараннямі была наладжана сувязь з нашчадкамі Рэпіна ў Францыі, а вось мы, можна сказаць, што толькі працягнулі ўжо гэтую лінію. Ну, а вынікам стаў прыезд Рэпіных да нас. Вельмі, канешне, цёплая была сустрэча. І, так скажем, што гэта знакавая падзея наогул для музея сядзібы. Бо Рэпіны вярнуліся.
Но для них была невялічкая экскурсія, і што яшчэ было? Думаю, што наадварот, можа, вялікая. Не, вялікая Так, экскурсія. Што яшчэ было запланавана? Ну, вось мы бачылі шмат людзей. конечно, был визит, была поездка, докладней так не скажешь, на могилки, где похованы нащадки рода Дьяконовых и батька Астака. Это былая Слобода, теперь вёска Верховья, недалеко от нас размещенная, как дома. Так что, конечно, были встречи с мясцовыми жыхарамі, з культурнай супольнасцю Віцебска. Так што это было цікава. Не было у іх там жадання, не было такіх прапаноў з іх боку, давайте сядзібу нашу. Выкупім. Ну не, наогул, вы ведаеце, яны вельмі ўдзячны былі таму, што яны ўбачылі. Я вось заўсёды падкрэсліваю, што літаральна слёзы на вачах іх былі відаць, калі яны падыходзілі дадому і ўспаміналі аб тым, як ім расказвала бабуля, ось Тацяна Мікалаўна Дьяконова, тая самая ўнучка, легендарная ўнучка Рэпіна, па ўспамінах якой і адбудавана ў асноўным сядзіба. Так што яны былі вельмі рады пабачыць тое, што ёсць, ну, без усялякіх прэтэнзій. І давайте тады адразу, можа, паглядзім фотаздымкі, цікавыя фотаздымкі вельмі для нас, як адбывалася будаўніцтва новае, як адбывалася рэканструкцыя. Вось, глядзіце, гэта што ў нас? Это консервация. Это рештки будынка пасля пожара лютага 95-го года. Это уже закладка першага венца, да, так, Анатоль и Михаил, здаецца. Фундамент быў. Фундамент был, так, першы венец. Ну, это уже этапы будаўніцтва. Это уже, ось, мы бачым, як уздымаўся дом, бервяно за бервяном, дашка за дашкой, так что... Вось Алексей Васильевич злева, глядзіце. Ну, Николай Петрович Пашинский, я все ж таки об им хотел бы больше сказать, человеку, якому так само мы многим обовязаны своим развитием и отбудовлей. Это альтаночка, вядомая для многих. У Липовой аллеи. Так. Особливо тих, хто приїжджає до нас ага. відпочити. Домик управляючого, ось таким він був на етапі будівництва. Ну, тут уже сядзібны комплекс. Я чакаю просто Ольгу ўжо ведае, калі мы фотаздымкі скидывалі, для мяне быў просто шок. Я чакаю гэтага фотаздымка. Вось, глядзіце, гэта ўваход, і там, дзе мы зараз уже прызвычаіліся да таго, што там вялізныя яліны растуць, гэта алея. Так. Ты что, за 20 год? За 20 год. Так. Я дагэтуль адысці не магу ад гэтай інфармацыі. Ну, гэта адкрыццё. Гэта ўжо адкрыццё музея сядзібы, так што вось такія. Я не ведаў, што яліны за 20 год могуць так махануць. Я быў упэўнены, што ім, я не ведаю. Ну, ты таксама за 20 год вось махануў. Я думаю, што ім, як мінімум 60. Якім яно было, вось вы казалі, быў прэзідэнт нашай краіны. Што яшчэ было такога вось памятнага, асаблівага, я не ведаю, хто яшчэ ўдзельнічаў, было нейкае мерапрыемства ж да гэтага вось такое прысвечана. Ну, конечно, была створена экспозиция уже. Это самое талонное, что все ж таки президент открыл не пустый дом, а уже была отчинена экспозиция. А экспозиция была же совсем маленькая. Зноў-таки попросим показать, что было у экспозиции. Это не то, что зараз. Можем побачить нават. Можно приехать. Так, вось. Раз. Ну, экспозиция была вельмі сціплай. І вось... Гэта копія картины Беларусь. І два, здаецца, і ўсё, так? Ну, так, вельмі сціпла. Але, гэта был пачатак, так скажем, і это дало основу для будучай уже развивающейся экспозиции. Ну, вось таксама у мяне тут набор паштовак. Александр Хитров, наш таксама даўні сябра, таксама праз віцебскую типографію тады вось выдалі. Там таксама наша экспозиция, наваколле, вельмі сціплая экспозиция яшчэ. Так цудоўны, Сяржук, што толькі ты бачыш. Той самы знакаміты музычны інструмент, на якім раней прапаноўвалі зайграць, я зараз не ведаю, ці можна на ім граць. Ну, вельмі рэдка, але ўсё ж такі мы шкадуем свае экспанаты, але час ад часу бывае такое. Давай. І вось як потым з'яўляліся новыя экспанаты, як папаўнялася гэта ўсё? Вы шукалі, вам, вас знаходзілі? А Василий Ефимович піша. Да, гэта фото Юрковскага, Рэпіну майстэрні ў Да, сваёй. спакуса Хрыста.
Да, канешне ж, падзеяй стала стварэнне. Вось тут я яшчэ аб адным юбілеі хачу нагадаць, што ў гэтым годзе 15 год стварэння клуба сяброў нашага музея ў Петербурзе. З'ява наогул Вось. вельмі рэдкая для музейнай справы. І наогул нам пашчасціла вельмі, што з'явіўся клуб сяброў. І за гэтыя гады у нас з'явілася, заўсёды гэта падкрэсліваем, каля 700 прадметаў музейнага значэння. Гэта з іх дапамогай. Это падарункі, якія мы прывозілі з дапамогай нашых сяброў. І цяпер ужо наша экспазіцыя сапраўды выглядае Вось фотаздымкі, вось тыя самыя людзі, той Вось яны, самы гэтыя клуб. людзі. Наталья Вікторовна Баклан, прабачце, хвалююся. Наталья Вікторовна Баклан, наш шановны прэзідэнт клуба, так. І вось это момант перадачы Валерый нейкай Шишанаў часткі. тут. Так, Валерый Шишанаў таксама наш даўні супрацоўнік, ну цяпер кіраўнік нашага музея. Ну і вось момант перадачы нейкай часткі прадметаў, якія ўвайшлі ў экспазіцыю. Вось патлумачце, я правильно разумею, яны на свае грошы набывалі іх, так? Ці знаходзілі, вось, і потым... Ведаеце, перадавалі? бывала па-рознаму. І у асноўным гэта прадметы, якія захоўваліся ў дамах гэтых людзей. Як яны з жартам называлі сабе так: мы асколкі старого Петербурга. Так вось, у дамах гэтых асколкаў старого Петербурга яшчэ шмат чаго знаходзіцца. І людзі вельмі занепакоены тым, што гэта можа трапіць з часам у рукі камерсантаў, ці проста знішчана. Паедзе куды-небудзь у прыватнай калекцыі за мяжу, і хутчэй потым... за ўсё, ці ў антыкварныя магазины ў лепшым выпадку. Ну, а яны вырашылі перадаць гэта музею. І ось Наталья Вікторовна... Што з самага каштоўнага, вось такое, я не ведаю, хто з вас, Ольга, ці... Ольга, на ваш погляд, што самае каштоўнае? Што самае каштоўнае, што яны прывезлі? Что в поле вы? А потым Алексей Васильевич, ці сын да цього? Ну, очень интересные предметы сами по себе, конечно же, с историей. Много передано нам мелких предметов, например, щипцы для колки сахара и щипцы для того, чтобы брать их, потому что, допустим, у детей это вызывает большой интерес, когда они видят эти щипцы, похожие на зубные щипцы, да? Оказывается, что этими щипцами можно было колоть сахар, и раньше он был большим куском. Можно непослухмяного экскурсанта, да, если он будет плохо себя вести. Очень интересный предмет — мухоловка, на мой взгляд, тоже такой предмет, который доставляет большое удовольствие посмотреть, узнать историю, да. Гэта как не забивать муху, а зловить и выпустить. Зловить, гэта, да. напэўна, як Людмила шкляная Константиновна. колба. Шкляная колба, у якой збіраюцца мухі, якія лезуць туды на пах салодкага нечага. Ну, вообще... А костачка выталкиватель для вишен. Вось такая рэч ёсць таксама вельмі цікавая, вельмі простае прыстасаванне, але вельмі цікава. Шмат чаго вы ведаеце цікавага, ёсць нават цяжка выдзеліць нешта, выкрасліць так. Это і прадметы, вось так скажем, дамскага такого сюжытку, і створаны пакой Тацяны, як мы яго назвалі, дзе вось яны сабраны гэтыя рэчы. Шмат кніг, шмат каталогаў па мастацтве, шмат наогул кніг цікавых, журналы таго часу, ось журнал «Ніва», «Сталіца і усадьба», шмат чаго цікавага. А вось да вас прыносяць рэчы, вам перадаюць рэчы, а каб яны з'явіліся на экспазіцыі, якую працу трэба з імі правесці? Я не ведаю, ну, па-перше, найти место, інвентарызацыю, неяк апісаць, некую гісторыю придумать, так, про гэты прадмет? Ольга, вы таксама ж, да? Именно так, все необходимо. Первичная обработка, потом обработка в фондах, и потом уже этот предмет поступает к нам в экспозицию. Мы говорили о предметах, какие интересные предметы, но
мы не будем о них рассказывать. Вы лучше к нам приезжайте Пачынаецца. Вось так все, и вось так все. увидите. І гэта слушная прапанова, так. Нема чаго распавядаць, калі можна прыехаць і паглядзець. Да, и там мы расскажем все Вось. о каждом предмете. Ось такі ход хітры. Ну вы як вось нейкая рэч з'явілася, вы ходзіце так нават прыміраеце, вось у гэтым пакоі будзе добра ці у іншым, ну вось як праходзіць гэты кастынг на Ну, по-перше, мы Куды идем, разместить? конечно, от того, что было в этих покоях раней, по описаниях унучки мастака Тетяны Миколаевны, ось вядома призначение покоев, и, конечно, рэчы находит свое место у першую чаргу ось по гэтым Тэматычна, прынцыпе. Да. А вось гэты клуб сяброў, наколькі часта вы сустракаецеся? Гэта там, ну, раз на год, прымеркавана да нейкіх дат, напрыклад, да дня нараджэння, ці там да даты набыцця гэтай сядзібы. Ну, звычайна, асабістая сустрэча з імі адбываецца сапраўды раз на год. Улетку яны прыязджаюць да нас. А так, паездкі да іх ўсё ж такі часцей, бо людзі гэта ўжо з вельмі сталага ўзросту. Ездзіць ім да нас часта вельмі непроста. Таму мы едзем да іх, нешта вязем ім у падарунак, нешта вязем ад іх у якасці падарунка. Так што гэта так вось адбываецца. А вось вы ж часта робіце фотаздымкі сядзібы, вось зараз, калі Амаль штодзённа калі з'яўляюцца ў граніцы сетках. закрыты, Это не ўжо- павандруеш, нікуды не з'ездзіш, вы сябрам часта скідваеце вось фотаздымкі таго, як сёння вось жыццё у вас там адбываецца? Ну, наогул, тут я уже повинен сказать, выказать словы поваги до наших супрацоўнікаў, якія наладили вельмі зараз такую якасную работу ў сацыяльных сетках. Таму сапраўды там вельмі шмат фотаздымкаў. Я спадзяюся, што нашы сябры таксама іх знаходзяць. Ну, як людзі сталага ўзросту, я не ведаю, наколькі яны уже фейсбучацца там. Да, так Як скажем. фейсбучацца. Вось, але спадзяюся, што яны, конечно ж, яны вельмі пільна сочаць за нами. Я ведаю гэта дакладна. Бо Наталья Викторовна пастаянна, як толькі ёй тэлефануеш, першае пытанне: ну, што вы зрабілі новага там у экспазіцыі? А вы ж, ну, вы тэлефануеце ёй ці яна вам? Я тэлефаную, ну, бывае, А што вы яна, тэлефануеце? конечно. Бо вы збіраеце інфармацыю, ось як зараз. Ну, гэта Ну, так. каб, да? Ну, Конечно. Не Так, просто па так, як спісу, справы. па Гэта Ага, і пайшлі. Так. Гэта сапраўды справаздача. Трэба вы справаздачыць. ведаеце. Так, Бо яна ў нас- прыязджалі латышы, пленэры правялі. Бо яна ў нас вельмі такі строгі кіраўнік, таму мы перад ёй так крыху вядзем сябе як школьнікі, так скажем. А мне вось цікава, за гэтыя гады ці былі нейкія, ну, ці сутыкаліся вы з такім, што прыязджалі і казалі: ай, ну а што тут такога? Я да чаго? У Фейсбуку зноў-такі я чытаў, напэўна, якраз, Ольга, вы і выкладалі вось гэтыя лісты Рэпіна пісьма. з Тацянай Толстой, у якім у адным з лістоў ён прасіў не гневацца на Віцебск, да, што яна Толстая сказала, што Віцебск увогуле трэба выдаліць, я так разумею. Як яна Ну, посмела, ось, змогла, а їй... вось так. Так, ну что, Оля, вы? Ну, я скажу так, что вось, дзякуючы клубу сяброў, я потым вярнуся да гэтай думкі. Вось, дзякуючы клубу сяброў мы сустрэлі вельмі цікавага чалавека. Елена Гдальевна Попова-Яцкевич, з роду тых самых Яцкевічаў, якія прадалі дом Рэпіну. Яна расказала вельмі цікавую гісторыю аб тым, як быў прададзены дом, як Рэпін даведаўся аб гэтым менавіта ў Яснай Паляне, ў Толстых. Так што вось такія цікавыя сустрэчы. Ну, мы расказваем в нашых экскурсіях аб тым, што сапраўды Рэпін вёў вельмі багатую перапіску са сваімі сябрамі, і Тацяна Львовна Толстая адна з іх. І вось яна неяк так не вельмі неяк так станоўча Дзесьці наврашылі мы. да Віцебска, а Рэпін наогул ёй высказаўся, што вы, уважаемая Татьяна Львовна, Витебск прелестный городок, Толедо. на Толедо похож, на старажытную испанскую столицу. Так что, ну, вот гэтыя словы Рэпіна заўсёды вельмі так уздымаюць і Віцебск наши... Я не бачыла, але не падтрымліваю, не падабаецца.
Я еще не бачу. Ну вось і глядзіце, ужо 175 год, так у мінулым годзе было вось, летась дня нараджэння. Экспазіцыя все ж таки папаўняецца. Мне просто цікава, як мне здаецца, гэта такая персона, ну, сусветна вядомая, Ілья Рэпін. Ці з'яўляюцца новыя факты, новыя звесткі? Я не ведаю, ну, як мне падаецца, што ўжо все вывучана, ўжо все Але пералапачана. навуковая праца ж вядзецца непрерыўна, і нешта можа з'явіцца. І вось з'яўляюцца? З'яўляюцца. І тут я таксама хачу успомніць адно з імёнаў, якое вось з'явілася ў нас на працягу тут этого 20годдзя. Наталья Григорьевна Жыркевіч-Падлескіх. Гэта унучка таго самага сябра Рэпіна Александра Владимировича Жыркевіча. Гэта ён. Гэта ён, Вось ён, да, той самы паважаны, вельмі знакаміты і юрыст, і архівіст, і шмат хто яшчэ, пісьменнік, калекцыянер. Так вось, унучка Жыркевіча таксама ўжо наш сябра даўні, і яна расказвае шмат чаго новага. Яна дакладна вывучае архіў дзеда. І вось за дапамогай пастаяннага камітэта саюзнай дзяржавы выдана частка дзённіка Жыркевіча, менавіта лісты да Рэпіна, якія, так скажам, у свой час выдаваліся з купюрамі. А вось цяпер гэта ўжо лісты без купюр. І шмат чаго мы з іх даведваемся новага. Ён нават прыязджаў, якраз калі Рэпін набыў. Я гляжу, что поездка Жыркевича в 1892 году. Да. Он был несколько раз у нас в усадьбе Здравнева. И чем интересны для нас эти документы, эти письма, тем, что они показывают все-таки, как жил Репин в Здравнево. Да? Потому что именно в этой доброй, тесной, дружественной переписке мы можем смотреть на Репина как обычного человека, да? С обычными пристрастиями к еде, например, да? К одежде. И этому способствуют там как раз вот эти письма, через которые мы можем это узнать. Ну и в социальных сетях сейчас мы пытаемся это делать. Да? Мы публикуем письма. Нас можно найти в ВКонтакте, Повсюль. Одноклассниках, в Фейсбуке, в Инстаграме. Конечно, публикации эти связаны не только с письмами, да, жизнью художника, а также публикации о современниках. Уже говорили о фотографиях сегодняшней усадьбы, видео презентации, видеоматериалы. Ну и также чем живем, какие мероприятия проводим, выставки, примеры. Вот. Про ежу знову завялі размову. Мы уже так, ну, у прыватнай размове про гэта гаварылі з Алексеем Васильевичем. Зараз просто у эпоху нашей папулярызацыі вось такога здаровага харчавання, турысты, калі прыязджаюць, усе ж чытаюць і вашай старонкі, і шмат чаго з'яўляюцца ў сацыяльных сетках пра вось гэта вегетарыянства Рэпіна. Але Алексей Васильевич сказаў, што гэта ай. Не? Ну, это міф? Вы ведаеце, гэта не міф, канешне. Вегетарыянства Рэпіна было, але яно з'явілася ўжо, скажем так, не ў эпоху Здравнёва, а крыху пазней, у пенатах. Ну і так, скажем, гэта было, ну, некім такім часовым, можна так сказаць. Але гэта было ў пенатах. Тут нормально, усе пацілкоўваліся. Канешне. Так моцна. Не тое, што Бунін збегаў там ад яго. Канешне, тут аб вегетаранстве яшчэ размовы і не было, бо у спамінах гостей Здравнёва мы знаходзім такое, что иногда в Петербурге на столе даже ветчина бывала из Здравнёва, Здравнёвская. Так что, ну, вот так. А спрабавалі вы за Здравнёўскую ветчыну, вось, ну, адрадзіць вось гэта... Ну, калі мерапрыемствы адбываюцца, так, ёсць жа стылізаваныя мерапрыемствы, вось, і накрыць на стол таксама у той эпосе. Ну, вы ведаеце, я так думаю, что вось зараз у музея шмат планаў на вось будучае такое наше развіццё, і вось кухня это один з наших планаў. Кава,
на желудок. пляцоўцы для крокета. Нет. Рэпін успамінаў аб тым, што была кава ў Яснай Паляне на крокете. Он писал до Татьяны Львовны Толстой, что вспоминаю утренний кофе у вас на крокете. Ну, сапраўды думаем, а чаму б не адрадзіць ранішнюю каву на пляцоўцы для крокета ў Здраўнёве? А калі будзе першы чэмпіянат по крокете? Потому что мы уже Пляцоўка ёсць, я вучыліся граць, пляцоўка Так, ёсць. калі здымалі наше пяцігоддзе. Але ж, пляцоўка ёсць. Мы вас запрашаем на пляцоўку і прыстасаванне А ёсць? ёсць На колькі прыстасаванне. чалавек? Ну, пакуль што на дваіх, але можам пашырыць да 8. Просто сапраўды гэта ж можна зрабіць і чэмпіянатам. У горадзе, я так разумею, ніводнай пляцоўкі няма такой. На жаль, гэта Не, мне гэта здаецца, у гульня краіне ўжо нават адышла. няма у крокет ніхто Так не... мы зробім зараз з Здраўнёва ракетнай сталіцы Беларусі. Ну, дзякую вам, канешне, за гэта намер такі. Ну чаму не? Сапраўды гэта ж вельмі цікавая рэч. І Канешне. таксама ранішняя кава з крокетам. Думаем аднавіць гарадкі таксама. О! Вельмі забытая гульня таксама, так што яна была ў сядзібах. Вы ведаеце, зараз мы можам перайсці да нашай рубрыкі вельмі цудоўны. Там перадаюць прыветы людзям, якія ведаюць, як яшчэ гулялі і ў крокеты, ў гарадкі. Не настолькі, Іван, не настолькі. Всем привет! Меня зовут Саша Каринман, и это рубрика «Привет, бабуля, дед, привет». Рубрика, в которой мы можем безопасно на расстоянии проявить свою заботу бабушкам и дедушкам. Для того, чтобы это сделать, можно им отправить видео «Привет». Например, видео поздравления, видео поцелуй, видео обнимашки, в конце концов, с помощью нашего телеканала «Беларусь-4 Витебск». Сделать это элементар, правильно, но... Для того, чтобы записать свой видео-привет, мы берем свой инстаграм-аккаунт, открываем его, записываем сторис, отмечаем аккаунт Беларусь-4 Витебск, и ваш привет автоматически попадает в нашу программу. Ну а сейчас посмотрим приветы, которые у нас есть на сегодня. Полетели! Дедушка, бабушка, привет, давайте делать зарядку вместе. Хомка-хомка, хомячок, полосатенький бачок. Хомка рано встает, щечки моет, шейку трет, подметает Хомка хатку и выходит на зарядку. Раз, два, три, четыре, пять, Хомка хочет сильным стать. Лебеди летят, крыльями шумят, наклонились над водою, покачали головою, гордо и прямо умеют держаться, очень бесшумно на место садятся. Здравствуйте, хочу передать привет бабушке Вале, дедушке Коле и бабушке Жанне. Хочу вам пожелать всего хорошего на свете, любви, радости и аккуратности. И сидите дома, пока не кончится карантин. Дорогие бабушки и дедушки, привет! Не выходите из дома для вашего же здоровья. Скоро все закончится, и мы с вами встретимся. Привет, бабушки и дедушки. Оставайтесь дома. Скоро это все закончится. Скоро мы к вам приедем. Бабушки и дедушки, прошу вас оставаться дома. Мы скоро увидимся, когда все закончится. Бабушки и дедушки, привет! Мы находимся в самоизоляции. Мы вас очень и очень любим и передаем привет. Также мы еще передаем привет нашим одноклассникам, а также дачникам, которые трудятся на даче. Встретимся в этом сезоне. Мы вас любим. Всем привет! И всем пока! Это были все приветы на сегодня, друзья. И если вы также хотите попасть в нашу программу, не забывайте открывать свой аккаунт в Инстаграм. Закрытые профили к нам не попадают. Записывать сторис, отмечать там аккаунт Беларусь-4 Витебск и смотреть себя и показывать своим родным бабушкам, дедушкам, своим родителям. Делать им приятно, вызывать улыбку на их лицах. И самое главное, безопасно. Потому что находиться сейчас у них дома, в гостях, вы сами понимаете, не время.
Ну што ж, сябры, перадавайце прывітанне абавязкова сваім бабулям, дзядулям і родным, а мы вяртаемся да Здраўнёва. Да Здраўнёва і, напэўна, будзем пераходзіць зараз уже да формы працы, як адбываецца, што адбываецца. І пачнем, напэўна, з самага знакамітага, ну і з самага такога сапраўднага, што там можа адбывацца, пленэры. Ну, дазвольце, я уже про пленэры крыху. Ну, сапраўды, мы не стамляемся ўвесь час падкрэсліваць, што сядзіба мастака, яна павінна перш-наперш працаваць для мастакоў, конечно. Это павінна быць месцам, дзе мастакі павінны працаваць. Таму пленэры гэта асноўнае тое, да чаго мы імкнемся, і успамінаюцца шмат, канешне, якіх пленэраў. Апошнія самыя знакамітыя гэта пленэр мінулага года, які праходзіў пры дапамозе міждзяржаўнага фонда краін СНД па гуманітарным супрацоўніцтве. Пленэр, які сабраў мастакоў Украіны, Расіі, Беларусі, Здраўнёва в лицах і судьбах, у тварах і ось асобах. Ось кракет, дарэчы. Нашы тэлегледачы бачаць. Пленэры у рамках ось праекта Віцебска горад мастакоў. Прабачце, што на гэтым здымку было? Гэта майстар-клас быў. Я запомню. Добра. Так што гэта школа здраўнёўская. Ось, дарэчы, таксама цікавая вельмі форма нашай працы. Вядома, што пасля рэвалюцыі ў Здраўнёве працавала школа. Яна адноўлена. Это пленэр рэшчыкаў, да гэтага таксама вернемся абавязкова. Гэта купальня ў Здраўнёве. Так. Вось. Про пленэры. Потым я памятаю. Так што вельмі заўсёды прыязджаюць да нас вось у рамках дзіцячых пленэраў прадстаўнікі дзіцячых школ Расіі з вельмі далёкіх мястэчак расійскіх. І вельмі удзячны заўсёды і проста ўзрушаны вось майстэрствам Фелікса Фёдоровича Гуміна, які дае майстар-клас на пленэрах. Так што, ну вось зараз мы ладзім выставу па выніку пленэра мінулага года, вось які праходзіў пад кіраўніцтвам пры падтрымцы міждзяржаўнага фонда краін СНД. Так што А свае карціны вось яны пакідаюць, так, гэтыя юныя мастакі? Ну, так скажам, што часткова. Абавязкова у нас праходзяць выставы, а нейкая частка, канешне, застаецца ў нас. Як казала Ірына Воранова, што пленэры гэта той шанс, калі можна потым захаваць карціну, а яна стане сусветна вядомым шэдэўрам пазней. Вось так і ствараюцца. Ну, Фелікс Гумін, сапраўды, мне пашчасціла аднойчы патрапіць на такі пленэр, калі ён пісаў карціны. І я так і не зразумеў, як ён гэта робіць. І што самае цікавае, што вось гэтыя дзеці, якія стаялі назіралі, яны таксама не разумелі, як яго так атрымліваецца. Яны спрабавалі, ну, і нешта атрымлівалася, але не так. І яны проста былі зачараваныя тым, як гэта адбываецца. Ну, там сапраўды унікальная тэхніка, і вось Фелікс Фёдорович валодае ёй з дасканаласцю, і вось дзеці вельмі ўражаны, канешне. Выкладчыкі мастацкіх школ таксама, яны пад вялікім уражаннем пакідаюць сядзібу. Так што, ну, будзем спадзявацца, што пленэры ў нас працягнуцца, калі вось скончыцца ты крызіс. Ну, я не ведаю, Оля, можа, нешта... Вось Ольга нам, я думаю, распавядзе, вось фотаздымак быў, мы так сказалі, што гэта заняткі ў здраўнёўскай школе. А можно еще про планеры? Ой, конечно. Не стремливайтесь. Еще сам Илья Ефимович Репин всю жизнь считал о том, что нужно создавать творческую среду. И сегодня мы пытаемся тоже создавать творческую среду, проводить пленеры, мастер-классы, выставки. Сам Илья Ефимович в Здраўнёво приглашал своих студентов, и они даже жили на втором этаже и работали. То есть творчество на сегодняшний момент мы продолжаем эту идею. Творчество при художнике и сегодня в современном мире. Вось. И працяг старой традиции. Да. Скажем так. Ну и про занятки. Да? Вось гэтай заняткі. Один день у Здраўнёўскай школе, так называлось. Да, дело в том, что Алексей Васильевич уже сказал,
В 2018 году в Здравнево из голодного Петрограда приезжает дочка художника Татьяны и внучка Тася. И две Татьяны открывают в Здравневском доме школу для детей. И на сегодняшний момент мы попытаемся наших посетителей вернуть в эту школу, то есть в ту школу, которая работала в Здравнево 100 лет назад. Мы предлагаем посетителю несколько занятий, уроков. Это урок арифметики, белорусского языка и рисования, естественно, потому что школа находилась в доме художника. Ну, але захавались нейкія планы заняткаў ці Таго гэта часу? таго часу ці гэта ўжо сучасны ваш погляд на той, як вось якімі былі заняткі ў той школе? Конечно, сохранились, и мы знаем, какие предметы преподавались, да, по каким учебникам училась эта школа, потому что проводилась политика белорусизации, и учебники на белорусском языке в экспозиции они также в нашем музее представлены, можно ознакомиться тоже с И учебниками. в Репинской школе Да. выкладали по белорусских подручниках. Есть документ, який называется «Опис маёмасці Здраўнёўскай школы». На 1 снежня, здаецца, 26-го. 26 либо 27 Да, год. да. Ну, Так что так, дзецям так выдавалася нейкая вопратка, некаму там суконная рубашка, некаму юбка, там боты нейкія, так что вельмі цікавыя дакументы захаваліся вось тых часоў. Ну як Так дзецям, мне вось цікава, як дзецям зайшлі гэтыя заняткі і хто выкладаў? Гэта былі вы супрацоўнікі, ці вы запрашалі настаўнікаў з нейкай школы? нет, мы делаем сами эти занятия, научный сотрудник проводит занятия, детям очень нравится, особенно часть, когда нужно рисовать. А гэта дзеці з мастацкіх школ? Нет. Ці можна просто вось прыехалі з экскурсіі? Я вас крыху дополню, Оля, что один раз у нас вось на уроке ў Здраўнёўскай школе вела выкладчыца, настаўніца бабінічскай школы мастацтва для дзяцей. Так что быў такі вопыт. Ну і вельмі, канешне, цікава і для дзяцей, і для дарослых тое, што ўжо забыта. Это письмо ручкой, так, чарнильной ручкой перьевой по вось паперы. Цікава, дзе вы іх знайшлі зараз, ці ёсць? Ведаеце, таксама ў Петербурзе мы знайшлі Грэцыя, там все ёсць. так, перьевые ручки і шмат пёрышкаў, так, вельмі да іх так адносімся, канешне, з асцярожнасцю, але прапановваем. Это вельмі цікава для дзяцей і для дарослых. Рэдка каму, конечно, не удаецца паставіць кляксу, бо вы ведаеце, што Але сам працэс яны самі... Вось так, чарнільніца, вось так. Нават не чарнільніца, такая. макаеш ручку. Таму што калі я Але вы вучыўся ў школе... наказваеце, як раней рабілі, калі зрабіў кляксу по рукам? Не? Ну, пакуль што да мы не дайшлі. Можна уводзіць так. Я думаю, што вы такімі, ну, больш-менш сучаснымі чарнільнымі, таму што калі я вучыўся ў школе, у нас мы былі ў класе 5, у нас было модна таксама, пайшоў такі бум зноў, да. Не. Гэта сапраўды пер'евыя ручкі, якія макаць трэба ў чарнільніцу. Цуд. Все як у твоім дзяцінстве. А так, Іван яшчэ хацеў запытаць... Ну вось быў фотаздымак, так, сказалі, што гэта быў майстар-клас. Гэта майстар-клас рабілі вось гэтай домніцы, чаму? што там з, напэўна, шпакоўні. Вось яшчэ одна цікавая традыцыя. Дзень птушак, які ў нас праходзіць. 1 апреля. Да. 1 красавіка кожного года мы праводзім дзень птушак разам з нашымі сябрамі. Орнитологами. Ахова птушак бацькаўшчыны, вось ёсць такая арганізацыя. Ну вы запрашаеце птушак, так? Эколагі. Птушек у нас своих Ну, хватает. птушак у нас хапае, так, мы іх запрашаем у новыя хаткі для птушак, так, так што абавязковая, канешне, частка мерапрыемства гэта уладкаванне новых шпакоўняў ці сінічнікаў. Вось ёсць такая мара стварыць экалагічную трапу, уздоўж якой будуць вось гэтыя Ну, Сахова птушыны. птушак бацькаўшчыны, яны ж гэтым, здаецца, і займаюцца. Там Галіна Захарова, Так, вось наш здымак. сябра. Міхась Мікалаевич Занькоў, прывітанне яму ўсе перадаем. Ну, таксама наш даўні сябра, так, які праводзім. Не, ну, мне здаецца, у вас там нават усе тропы экалагічныя, ну, па якой не ходзіш. У нейкім сэнсе так. Так, ну яшчэ быў адзін фотаздымак, нагадаю, рэшчыкі па дрэву. Так, гэта зноў-такі быў пленэр. Это зноў-такі пленэр.
які быў такі незвычайны для нас, канешне. Ну, Яго пачалося ўсё з таго. зноў Міхась Занькоў Зноў-таки ініцыяваў. Міхась Занькоў, Як усё ініцыятар этого взаемазвязана. пленэра. Усё пачалося з таго, што ураганам пашкодзіла ліпавую алею. І Прыпінская серабрыстая таполя просто легла на зямлю, і вось вырашылі, што з ёю рабіць. Канешне, прасцей за ўсё было папіліць на дровы, але вось тады Міхал Нікалаевич прапанаваў сабраць сваіх сяброў, мастакоў па мастацкай апрацоўцы дрэва, і вось адбыўся першы пленэр. Дакладна не памятаю год, які ж это быў? 16, напэўна. 16, відаць, это быў год. У нас быў першы, потым іх было яшчэ два. Так што на сядзібе з'явіліся вось гэтыя фігуры, якія зараз упрыгожваюць наш комплекс. Я так разумею, гэты пленэр быў незвычайным, таму што, напэўна, упершыню тады паспрабавалі вось гэтых майстры працаваць бензапіламі, а не толькі Так. не... Да, гэта ўсё рабілі бензапіламі. Майстар-клас так быў па апрацоўцы бензапілой. Это, канешне, было вельмі цікава для людзей. І вось і на дзень птушак таксама Міхал Нікалаевич Што шпакоўні бензапілой? паказаў, як ствараецца шпакоўня бензапілой. Так. А птушкі гэта бачылі? Як там жылі ў гэтым? Ну, за охотай жывуць, ведаеце што, так што... Ну і Вольга нам все ж таки, напэўна, распавядзе, што яшчэ адбываецца, так, якія формы працы. Таму што мы ўжо, кожны музей, што не прыходзіць, мы заўжды кажам, ну зараз уже без квестаў, напрыклад, нікуды. Ну, квесты, конечно, у нас тоже есть, но основу нашей деятельности, конечно же, заключается в классической экскурсии. Да? Но порой при помощи наших социальных партнеров, которых мы приглашаем мы колледж культуры и искусств, и тогда во время обычной классической экскурсии наши зрители, наши туристы могут окунуться в театрализованное представление. Да? Все это спонтанно для них, да, неожиданно, очень интересно, как правило, проходит. Ну и также при помощи нашего социального партнера музыкальных школ, например, Бабинской средней школы музыкальной, да, и школы Руба, да, обовязково так само мы проводим музыкальные вечера, можно сказать, небольшие, под эгидой темы «Репин и музыка», потому что музыка, как говорил сам Илья Ефимович, она меня вдохновляла всю жизнь, да, без музыки я не мог жить. Еще одной из форм работы являются квесты. Наши квесты разработаны для школьников. Сейчас мы готовим для взрослого посетителя квеста, потому что, ну, когда дети играют, взрослым, наверное, тоже все-таки хочется поиграть. Не, ну один квест ужо існуе, гэта дабрацца да сядзібы з Віцебска. Ну да. Калі няма аўтамабіля. Ну, а так разумееш, дзеці ўсё бегаюць, дарослыя ўсё там у пограб. А што там у вас? А мы былі, там цікава. Ну и также сейчас мы готовим путешествие по Западной Двине. Это настольная игра для семейного посетителя, потому что наша усадьба находится на берегу живописной Западной Двины. А это настолка будет? Да, это будет настольная игра с фишками, кубиком. Так что в скором времени приглашаем вас посетить и поиграть. Гэта зараз таксама вельмі модна і папулярна. Вось гэтай настолкі, можа, трэба гэта каб пайшло. Ну, а то ўсё рыбу лавіць у Двіне. Вось, можна нават настольную. Сапраўды. А квесты, вось пра квесты заўжды ёсць такія пытанні, што людзі часам пабойваюцца, што будуць квесты вельмі складаныя. І будзе стыдна, сорамна. Будзе сорамна, яны будуць выглядаць неяк, скажем так, ну, не то, што не вельмі разумнымі, але калі часам вось зараз падчас гэтых ізаляцый, так, выкладвае ратуша, так, таксама ў сваіх аккаунтах фотаздымкі, напрыклад, 3 фотаздымкі, па якіх трэба дагадацца, што за назва вуліцы. Першыя былі вельмі лёгенькія, а астатнія, ведаеце, што, ну, і нарадзіўшыся ў Віцебску, і галаву ламаеш і не разумееш сувязі, канешне, і адчуваеш, што ты нешта не так тут. Наколькі складаны ўзровень гэтых квестаў, і ці можна туды паехаць непадрыхтаваным людзям, якія не знаёмыя, ну, грунтоўна неяк з творчасцю Рэпіна, з яго жыццём у Віцебску, а дастаткова будзе экскурсіі?
Будут В достаточные основном так. экскурсии. И, опять же, мы делаем акцент на то, чтобы человек, который к нам приехал, не залазил в мобильный телефон и не искал подсказку и ответ на этот вопрос. Да? Он нашел его Ну, я вам именно скажу, у у вас нас. там из интернета Во. не вельми. Вы зрабілі ўсё, каб За нас там уже ускладніць не квест. полазишь, там не погуглишь. Поэтому ответы на вопросы можно найти именно в усадьбе. Но сначала нужно туда приехать. Мгм. А вось, Ольга, колькі вы ўжо год працуеце там? 7 лет. І як вы туды трапілі? Гэта было ваше асабістае Это такое жаданне? случайно Мгм. просто пришла. Але Ока- нічого в житті да. не буває випадково. Оказалось, Так что есть вакансия временная. Мгм. Ну и так временно, пока до сих пор я. Алексей Васильевич, а у вас ёсць нейкі спіс пытанняў вось на гэтым кастынгу да чалавека, які можа ўліцца ў калектыў? Усё ён ведаюць пра Рэпіна? Ну, вы ведаеце, выпрабаванні. ўсё ж таки, відаць, галоўным патрабаваннем становіцца з часам адданасць музейнай справе, я б так сказаў бы, бо музей гэта не тая установа, дзе можна працаваць так неяк без зацікаўленасці, бо менавіта ну толькі апантанасць, толькі адданасць музейнай справе, гэта галоўны крытэрый, які вось так выдзяляе ну сапраўднага А музейшчыка. як гэта вылічыць? Вось, ну, так, прыязджаем у домік управляючага, садзімся. А вы ведаеце, з цягам часу Адразу ўсё ўжо. становіцца відавочным, і калі чалавек не цікавіцца, ён проста сам павінен неяк так гэта для сябе вырашыць. Колькі зараз чалавек працуе вось у музеі сядзібе? Ну зараз нас крыху больш 10. Таму што я не разумею, калі прыязджаеш, заўжды ўсё чысценька, прыбрана, паўсюль кветачкі, ўсё прыгожа, і кожны год з'яўляецца нешта новае, і тады падаецца, што тут ну неверагодны штат павінен быць людзей. Але я так разумею, Ось дзякую вам вялікі, Сяржук, за такую адзнаку нашай працы. Як ёсць. Да, дзякуй вялікі. Ну сапраўды гэта вялікая праца супрацоўнікаў усяго калектыву музея сядзібы, ад таго, хто працуе на тэрыторыі, да таго, хто працуе у самім доме музею. Гэта і адданасць працы, зноў-такі паўтаруся, гэта і тое, што людзі прывозяць з дома свае кветкі на тэрыторыю проста. Ну, канешне, аснова гэта ўсё ж такі арганізацыя наша, музейная наша такая вось супольнасць, Віцебскі абласны краязнаўчы музей, які ну, так стараецца наогул, каб уся гэта супольнасць выглядала вельмі так прыгожа для наведвальнікаў. Так што, Нельга я б не сказаў, заўважыць, калі да вас прыязджаеш, што там ёсць такія яшчэ, я не ведаю, яны супрацоўнікі ці не, ці ўзялі вы іх на работу, такія лахматыя коцікі. А давайте вы вот зараз глядзіце, мы тое, што мы здымалі ў верасні да свайго 5годдзя вечарняга Віцебска, вось прыгожыя фотаздымкі, мы просто запрашаем всех так уже. Алексей Васильевич не бачыў Ну так. са свайго месца працы. Вось, Таму Ваня, вы- пра коцікаў ты... Так, пра коцікаў, пра сабачак, пра сабачак, іх роля там. Ой, вы ведаеце, Мілата. Мілата гэта заўсёды. частка прыроды, без якой проста сядзіба ну, не будзе сядзібай у поўным сэнсе гэтага слова. І, канешне, мы пакуль што не можам завесці там, напрыклад, казу, аб якой пісала унучка Рэпіна, ці А на чаму? паўстаўкі, на ці паўставачкі. кароў, ці коней там, але хто А потым ведае, аб'ява патрабуецца навуковы супрацоўнік з Можаш- уменнем даіць казу. можа, з часам так яно і адбудзецца. Але пакуль што вось сабакі і каты, яны ствараюць такую вось Ну, я ведаю, неабходную атмасферу, я б сказаў бы. я ведаю, што турысты і забіраюць некаторых з сабой, Ну, гэта з так. вашага дазволу. Гэта частка вядома. калектыву, да, у каты, у іх свая роля у музейнай справе. Ну, вядома, што ў Эрмітажы там жыве больш 300 катоў, так што у нас Не, ну, там яны працуюць. там яны і працуюць. Ну, нашы таксама працуюць, пусть іх, няхай іх і крыху менш, канешне. Так што, ну, а сабакі гэта ахова Ахова. сядзібы. Мы ўсё ж такі сярод леса знаходзімся, і ноч, наваколле, лес, канешне. Дзікія звяры. Так, вось сёння раніцай пабачыў не хлушу, праязджаю на сядзібу, а касуля якраз выскачыла да вальеру, дзе сядзелі сабакі, яны яе аблаялі, яна так вось адпрыгнула крыху. І так такой
стрелкой пролетела паміж агароджай і аднеслася некуды. Зайцы ходзяць па сядзібе кожную раніцу. Во, як просто вольная прырода. Дзякую вам вялікі, дзякую Вольга, дзякую Алексей Васильевич. Час ужо у нас скончыўся. Вам плёну, творчай працы, добрага надвор'я. Будзем спадзявацца, што хутка ўсё ж такі прыйдуць турысты, да, будзе ўжо звыклы для вас такі настрой, калі турысты натоўпам ідуць, а зараз можна яшчэ навуковай працы спакойна пакуль што пазаймацца. Добрага настрою, добрага надвор'я і ўсяго самага-самага найлепшага, і здароўя на вашы ўсе праекты і вашыя планы. Вялікі дзякуй, Сяржу. Хацелася б яшчэ на заканчэнне слова Михайла Барысовича Пятроўскага, вядомага нашага музейшчыка, калегу, які сказаў, што цяпер пасля крызісу музей павінен успрымацца сапраўды як дар, не як паслуга для людзей, а як дар. Так што будзем спадзявацца, што людзі... І ўсе за дарамі ўздраўнева. Вось зараз усе ведаюць, дзе можна бяспечна правесці час. Калі ласка, беражыце сябе, мыйце рукі, па магчымасці таксама заставайцеся дома, але гуляць вось вы ведаеце. Напрыканцы нашай праграмы музычны нумар традыцыйна. Сёння гэта будуць вучні Ноўкінскай дзіцячай школы мастацтваў. Мы з вами развітваемся. Пакуль і нясумнага вечара.